Дарагія людзі, з гэтага часу я буду займацца секс-кансультацыямі. Класна было правесці дзень народзіну в секс-шопе. Слухай, мне падаецца, ты зараз дала параду на 100 мільёнаў. Пончики-страпончики, кнуты прянь. Я такая думаю, отлично, хорошая праца. Але я, калі атрымала свой першы заробак, я просто стаяла і плакала. Хто будзе сексам занимацца, да? Лепш штосьці рабіць, чым нічого не рабіць. Усім прывітанне, меня зовут Татьяна Тямчук, і гэта падкаст «Праца Ваца». Прывітанне. Да, Зоя, дзякуй вялікі яшчэ раз, што зайшла да мяне. Я так это называешь, это на каву паразмаўляць пра твой прафесійны шлях, таму што я не помню, я сёння спрабавала ўспомніць, з якога моманту на цябе падпісаная, але я гэта буду называць з моманту пернікаў. Скажы, калі ласка, кім ты працуеш увогуле зараз? Дзе ты зараз? Як ты сябе, сваю ідэнтычнасць, неяк так увасабляеш увогуле? Мы зараз пра прафесійную маю ідэнтычнасць, так? Я заўсёды прадстаўляюся, кажу, што я сексолог, я псіхолог, адносінаў, стасункаў, я не ведаю, як правільна па-беларуску сфармуляваць, так, які займаецца парнымі і сямейнымі стасункамі. І я траўматэрапеўт, і я блогер, які займаецца секс-адукацыяй у сеці, так, то бок в асноўным, так, онлайн, але таксама я праводжу нейкія лекцыі па запыту, сама іх арганізую. Но моя асноўная праца гэта я зараз в онлайн-кабінеце працую з кліентамі як псіхолог, можна так сказаць. Такая прыватная практыка. Так. Бывае так, што я працую як трэнерка, таксама працую з групамі, езджу на рэтрыты, але гэта па запыту. Так. Зоя, як увогуле прыйшла ідэя, адкуль гэта інтэнцыя увогуле так перакваліфікавацца? Таму што, па сутнасці, я так разумею, это з кандытара, это такі быў крок, так? Не. Не? Давай вось гэтага. Окей, моя першая вышэйшая адукацыя — это географ. Я закончыла БДУ. Спецыялізацыя у мяне была картограф, насамрэч. І я там апынулася так. У школе я ездзіла на алімпіяды і заняла нейкае прызавое месца на алімпіядзе БДУ. Паколькі у меня быў залаты медаль у школе, то я поступила без экзаменаў в БДУ. Гэта было вельмі лёгкае вырашэнне пытання паступлення на бюджэт, калі не трэба было плаціць за штосьці там, так. І, ведаеш, я не думаю, што хтосьці ў 16 год выбірае сабе прафесію на жыццё. Вось, і навучанне ў БДУ на геафаке было вельмі падобнае да навучання ў школе для мяне насамрэч. І першыя некалькі год я наогул філоніла, мне это ўсё не падабалася. І у меня там свая была цікавая гісторыя асабістая, а потым я выйшла замуж пасля 3-го курса універсітэту. Я пачала вучыцца астатніх 2 курсы. І калі я ўжо ішла працаваць па размеркаванню, то я ведала, што я ўжо цяжарная. І я адпрацавала 8 месяцаў на працы на гэта і пайшла ў свой дэкрэтны адпачынак. А што была за праца на размеркаванне? Гэта цікава, таму што гэта была праца, тады гэта называлася рэспубліканскі научна-практычны цэнтр «Экамір». Зараз гэта, напэўна, нейкая інстанцыя, якая належыць да Беларускай акадэміі навук. І гэта быў такі цэнтр, дзе было шмат нейкіх накірункаў працы, але я працавала з касмічнымі здымкамі. І мы займаліся, маё аддзяленне займалася тым, што мы стваралі геакарты з аналізам беларускага палесся. Вось гэта вся гісторыя апустынівання. Я магу шмат чого пра гэта казаць, я добры географ, насамрэч. І у меня быў просто шок, таму што я прыйшла, і ў маім гэтым падраздзяленні, у маім кабінеце працавала 4 чалавекі. Яны, ведаеш, такія былі стомленыя жыццём, прычым 2 кабетам было больш за 50. Адна была маім руководителем, да? Вось, другая была яе замам, а трэцяя дзяўчына была крышку старэйшая за мяне, але, ведаеш, такая, нейкім чынам яна там попала на гэту працу па знаёмству, можаце, што, і мала яе штосьці турбавала. Я гэта так назову. А я была вельмі такая гарачая, возрушаная, там, ведаеш, гарашчыя ізбы, бегушчыя коні. І я таксама магла працаваць з інфармацыйнымі гэтымі ўсімі дадзенымі, і такая сістэма, як і зараз
памятаю, яна называецца Эрдас. Я ім що там настроила, як яна павінна была працаваць. Божа, як ім пашанцавала. Працы рабілі, да. І я такая, ведаеш, за гэтым кампутарам сядзела, попа там квадратная уже. Вось, было так, што калі я сыходзіла, яны вельмі хацелі, каб я вярнулася хутчэй да іх. Але я, калі атрымала свой першы заробак, я просто стаяла і плакала на калідоры, таму што гэты заробак, ён быў меншы, чым моя стыпендыя, калі я навучалася ў універсітэце. І я такая, што я тут наогул забылася, як на гэтыя грошы можна жыць. Тут нават пра амбіцыі няма нейкіх словаў, потому што ёсць жыццё, якім трэба вынаймоўваць сабе мяшканне нейкае, там дзесьці жыць, так, за штосьці купляць ежу нейкую. І мы былі досыць з мужам такія самастойныя, не з бацькамі, так, самі сабой. І для мяне это просто жах. Я такая, окей, напэўна, тут моя праца і скончыцца ў гэтым месцы. І калі нарадзіла дзіця, Уляна, яна старэйшая, яна была такая, ведаеш, як бы сказаць, дастаткова такая трывожнае дзіцё, якое ўвесь час павінна, каб хтосьці быў побач з ёй, там, на руках, кармленне гэтае ўсё бясконцы. Я памятаю, што я вельмі шмат з ней рядам там ляжала і пачала чытаць шмат кніг розных. І яны былі пра нейкі там асабісты развой, там, ведаеш, штосьці такое. І я памятаю, што гэта была кнігі типа Айн Рэнд, «Атлант расправіў плечы». Этот капіталістычны мануал. Так. Я такая думаю, так, штосьці я тут не тое раблю, таму што так грошы не заробіш і сябе не праявіш. Я памятаю, як яна мяне ўзрушыла вельмі. І я падумала, што, напэўна, нейкім выхадам будзе тое, што можна працаваць на сябе. Скажем так, праз 2,5 гады радзілася другая дачка, і ўжо паўгады як, то бок, калі я была цяжарная другім дзіцём, я займалася ўжо сваім бізнесам. Які ў мяне быў бізнес? Я вспомнила, што з другой класы школы я вязала, а тады была эра Фейсбука. У меня была сторонка, нават такая добрая на Фейсбуке. І я пачала... яшчэ быў ЖЖ, нават жывы журнал. А давай для контекста, пра якія гады мы зараз кажам? Слухай, гэта было, глядзі, 15 год таму назад. Окей, 10-й. 10-й, так. І я пачала штосьці там вязаць, гэта было штосьці такое, аксесуары нейкія. Я казала, што вы можаце замовы рабіць. І ведаеш, вельмі хутка у мяне паявіўся такі спул сваіх кліентаў. І я добра пачала зарабляць, і зарабляла насамрэч вельмі добрыя грошы, таму што зарабляла я прыкладна як мой муж, які працаваў на фірме тады. Я такая думаю, отлично, хорошая праца. Правда, што рукамі, ведаеш, як бы працавала в асноўным я па начах, калі там усе спалі. Гэта, конечно, на здароўе маім вельмі моцна нейкім чынам паўплывала, так, на маё здароўе. Гэта ўжо пасля ж мы ўсё разумеем, да? Калі ты там малады і такі шчаслівы, табе 25 год, ты думаешь, я все могу, такі герой. Ты сапраўды могла просто, да. Да, гэта моё падарожжа, все, я хачу, каб гэта так было. Я нават написала 2 кніжкі, ёсць такое выдавецтва «Пітер», і яны мяне замаўлялі 2 кніжкі па вязанню, я написала для детак і з тацкамі штосьці там, прикинь. Вось. Слухай, так это ж прям, как это, ты зараз так рассказываешь, а это прям, 2 книжки. Типу, свой пул клиентов. Так, подаецца, што, што, якія кніжкі? Я просто такая, як я могла это все усунуць у сваё гэта жыццё? Але недоўга я займалася. Я б сказала, што 10 год ці 2, таму што у нас пачалася эра, звязаная з гэтымі выпекамі, з беларускімі традыцыямі. Яна з чаго пачалася? Муж прыйшоў дадому, ён сказаў, што ён хоча выпечы хлеб, як рабіла яго бабуля. І ведаеш, он такі, я хачу, каб гэта было на закваскі, такі, як хлеб рабілі. Загнацца, карацей. Да, такі, да. Я такая сабе думаю, хлеб, это ж не ковка железа, там, ведаеш, як бы справімся, я такая, нормальное такое хобі. Вось, я займалася актыўна вязаннем і за гэтым хлебам назірала, але я зразумела, што гэта можа стаць нашим нейкім сумесным праектам. Я кажу, слухай, давай я табе так дапамагу і просто пачну займацца нейкімі салодкамі, выпекамі. І былі 2 кніжкі, «Літоўская гаспадыня» і «Кухарка літоўская». І што я рабіла? Так бок я перевадзіла гэтыя рэцэпты, якія там былі, пад сучасныя вымярэнні, знаходзіла нейкія адпаведнасці
запаведнікі, якіх раней не было, а зараз яны змяніліся на штосьці, так, і мы спрабавалі гэтыя рэцэпты і запускалі іх так у прадукцыю, скажем так. Ну, гэта быў праект, які мы назвалі «Жорны», і ён праіснаваў 6 год, насамрэч. В асноўным гэта быў праект, скажем так, валанцёрскі, бо была другая частка, якая была з грашыма звязана, так? І у нас была такая штука, мы давалі лекцыі, хадзілі на всякие там выстаўкі, ярмаркі, кірмашы, ўсё гэта прыносілі, расказвалі, паказвалі, давалі паспрабаваць. І таксама з'явілася шмат людзей, які такія супер, класная ідэя, мы нават хадзілі з ёй на стартапы, тады яшчэ было штосьці там пра бізнес ангелаў, анёлаў, да, бізнес-анёлы, супольніцтва такое. Але да нас інвестары, калі прыходзілі, яны казалі, што мы б далі вам грошы, але трэба займацца выпечкай па типу і французскай, і італьянскай. Окей. А мы былі дастаткова маладыя і такія, ведаеш, прынцыповыя, скажу так. Не, як жа, ну, мы ж за беларускае. І можна сказаць, што тады мы вельмі ў супольніцтва беларускамоўных людзей зайшлі, і як бы розны досвед у нас быў. Я не скажу, што заўсёды класны, насамрэч, ну, гэта толькі мой досвед, можа, у іншых людзей па-рознаму. Вось, і пазнаёміліся, ну, как бы з тымі людзьмі, якія пра культуру беларускую, пра адраджэнне, про некие национальные пытанні. Это год там, да, 2017-16, калі это... Слухай, так, ну, гэта такое, до 20-го года. Ну, это ж прям уздым быў гэтага, наколькі я памятаю. Да. Але, разумееш, я скажу так, што мы рабілі класныя рэчы, я бы так акрэсліла, не вельмі скромна, это як пасіянарная такая штука. Калі ты першы, але як бы яшчэ не гатова гэта грамадства падтрымаць, там, да, і ўсё пайти. І, ну, як бы такое пытанне, як кажу, мы ж все людзі, надо ж за нешта жыць і ўсё такое прочее. І я кажу, окей, нам трэба неяк грошы зарабляць, каб было пячы з чаго вось это. І я вывучылася на пернікарку, як бы сказалі палякі, ну, я думаю, што беларускае таксама слова ёсць. Бок я вывучылася на чалавека, які можа выпекаць і аздабляць пернікі. І я стала, як гавораць, шырако вядомая в узкіх кругах фея пернікаў. І у меня, ну, я працавала з замовамі, і яны былі такія, як бы сказаць, з аднаго боку прыхадзілі проста людзі і замаўлялі 5-10 пернікаў рознага дызайну, сабе там на дзень народзінаў, на якісь... Я у вас на вяселле сябрам замаўляла, я помню. Так. А былі фірмы вялікія такія, таксама вялікія. У нас, напрыклад, самая вялікая такая замова была 3000 пернікаў. У Беларусі адкрываўся юск. Это дома? Да, это дома. Тады яшчэ... Ну, юск уже была не одна пакаёўка, а так да гэтага была одна пакаёўка. І гэта мы ўсё дома рабілі. У нас стаяў такі вялікі стэнд з гэтымі падносамі, тацамі, на якіх гэта ўсё было. Ну, так, вось. І што далей адбылося? Як бы за гэты перыяд мой муж звольніўся з працы, на якой ён працаваў асноўны, і ён 2 гады со мной просто прапрацаваў над гэтым праектам. То бок это быў наш агульны такі бізнес. Ну, як ІП мы там былі аформленыя, штосьці там такое. Потым, што здарылася, мы ў якісьці момант зразумелі, што мы не можам в аднапакаёўцы. І мы знайшлі, як у каго ўзяць грошы пазыку. То бок з крэдытамі мы не хацелі. Першая кватэра ў нас была ў крэдыт. Мы знайшлі, як яго закрыць, прадаць гэту кватэру, набыць сабе новае мяшканне, так? Вось, і там далей працаваць. І здарылася так, што ў мяне вельмі парушылася мой стан фізічны, і мне трэба было рабіць аперацыю. І мой муж, ён зразумеў, што вельмі шмат аб'ём, які вялікі працы, ён трымаецца толькі на мне, як бы. Таму што з аднаго боку аздабленнем толькі я займалася пернікам, ён мог выпечы іх, але не мог так размаляваць. Ну да, это ж дэкор, гэта ж іншая праца. Так, прычым усё вось гэта вот камунікацыя з людзьмі, маркетинг, так, але ён такі натіўны у нас быў, ён таксама весь праз мяне праходзіў. Ну і как бы я просто месяц пролежала, і ён зразумеў, што ну як мы будзем выплачваць гэтыя ўсе пазыкі. Ён пашоў працаваць в пекарню «Мулін».
Ін, якая в Мінску ёсць да сей пары. Прапрацаваў там амаль 2 гады, але гэта вельмі цяжкая праца, що яшчэ больш цяжкая была, чым праца дома, тому што гэта была праца такімі там 2x2 і по 12, больш чым по 12 гадзін смены гэтай, і ён сказаў, што гэта вельмі цяжкая праца, фізічна ён не зможа на ёй працаваць, і трэба сабе нейкую іншую насці працу. І на другім годзе, калі ён там працаваў, я кажу, окей, ну, то бок я буду займацца, чым я займаюсь, так, все нашы тылы прыкрываць. Ну, разам ён мне вельмі дапамагаў, ён са мной таксама працаваў, калі не працаваў на працы на гэтай. І ён пачаў вучыцца в IT, прычым там розныя тэсціроўшчык, бізнес-аналіз, дызайн, і праз год, калі ён ужо як бы скончыў гэта навучанне, у нас быў такі крызіс, таму што ён не мог знайсці сабе працу. То бок яму HR казалі, што ён стары для таго, каб ісці ў гэту працу. Так, яму было, скажем так, 35, можа. Ну, я так, да, там 7 год там. Ну, можа, 34. І, ну, гэта было вельмі цяжка. І ў нейкі момант я кажу, ну, окей, ну, ёсць же другія краіны, у якіх можна працаваць. І яго там уже на рынку працы в нейкай там Расіі хтосьці знайшоў з Беларусі, ён так папаў у Wargaming. Вось, прапрацаваў там год, потым пайшоў у іншую фірму, но ён пайшоў працаваць, і калі ён уладкаваўся на працу, я сказала, окей, я буду таксама завершаць з сапернікамі. І вот тут мы даходзім до таго, як я сексолагам стаў. Зоя, а як это ввогуле з мужам працаваць? Слухай, ну, бо я тебе, калі слухаю, ведаеш, я под таким уражаннем, знаешь, я такая слухаю, я прямо адчуваю, что я так дыхаць перестаю, тому что мало того, что гэта, ну, в принципе, знаешь, ты так зараз распавядаешь, так вельмі так, знаешь, так жыва, але, ну, я как-то так, знаешь, так чую паміж словам, что гэта і, ну, это, ну, пиздец, как цяжка, простите, ну, типу, вот это вельмі цяжка, тому что, як бы сказать, в семье у нас одна иерархия, так, на працы павінна быць іншая иерархия, і насамрэч, як бы, ну, гэта я зараз праз прызму свайго там разумення магу сказаць, што, ну, як бы нельга працаваць там, дзе ты жывеш, і з тым чалавекам, з якім ты жывеш, можа, і можна працаваць, але трэба так, выходзім за парог хаты, прыходзім на працу, мы ў адных стасунках, вяртаемся дадому, мы ў іншых стасунках. А там ўсё было так, смешались коні людзі, разумееш, тут як бы і камусьці трэба і суп прыгатаваць, так, і палы памыць, і выпечы, і з дзецьмі пазаймацца, ну, гэта просто ўсё разам, да, і это кошмар. І, конечно, у нас былі недоразуменні, таму што, ну, а хто, типа, галоўны, так, а каму разграбаць, если там какой-то, как ты кажешь, трындец, там наступали, что это цяжка было, цяжка. І я думаю, што таксама, як бы, выгаранне і па гэтаму было, таму што, ну, мы не былі, як бы сказаць, дасведчанымі мужам і жонкай. Ведаеш, наша гэтая праца, яны таксама у нейкі час былі такім выхадам для заробку, і калі ты ўсё сваё, як бы, гэта памкненне аддаеш у гэты заробак, і ты працу уже не любіш, і таго, з кім ты займаешься, як бы думаеш, што мы тут, як мы тут апынуліся просто. Так, это вельмі цяжка. Асабліва, калі мы былі ў аднапакаёўцы, таму што ўсё смяшалось, як бы я працавала ноччу в асноўным, разумееш? Я сумарна неяк была палічыла, што я працягу 12 год не спала нормально просто. Ну, як бы, конечно, на здароўе, на фізічным гэта просто, як мне, як целеснаму тэрапевту, гэта вельмі зразумела, і уже зараз, так? Вось, як это паспрыяла, паўплывала. Ну, это было цяжка. І мы нават і сварыліся, і гаўкаліся. Ну, ведаеш, гэта все такое, калі тебе трэба ісці да людзей, стаяць разам, штосьці там прадаваць, да? Ну, все, вы как бы не можете гаўкацца пры іншых, так? Вы это все в сабе трымаеце. Ну, і так цікавы досвед. Але все, мы вырашылі, што калі ён пашоў працаваць, што наступны год это будзе годам маёй спробы сабе нейкую прафесію зрабіць. Ну, у гэтага ёсць такая перадгісторыя. То есть за год да гэтага, як я гэта памятаю, былі пернікі, так, а было яшчэ просто маё жыццё. Як бы быў блог в інтэрнэце пра пернікі. Яно было, да? Да, а было яшчэ маё жыццё, таму што ў нейкі час я пачала
вельмі актыўна сацыяльна праяўляцца. І тады гэта была, ну, і зараз это цікавая тема блогерства, але такога блогерства ведаеш больш такога пра прамоцыі, нейкія рэкламы, штосьці там такое. І у меня ўжо быў нейкі такі пул людзей, блогераў з Мінску, з кім я там як бы тусавалась, скажем так. І трэба было мне святкаваць дзень народзіну, і я такая вырашыла, што я хачу гэта зрабіць неяк незвычайна. А ў мяне тады актыўна цікавілі нейкія тэмы жыцця, асабістага жыцця, інтымнага жыцця. Я такая думаю, класна было б правесці дзень народзіну в секс-шопе. Ну, как бы цікава, так? Мало людзей там было, як бы яны... Я б з задавальненнем атрымала запрашэнне. Я такая сама думаю, калі б мне хтосьці запрасіў на дзень народзіну ў секс-шоп. Так. Ведаеш, гэта была цэлая праблема знайсці месца ў Мінску тады, так, якое пагадзілася на такі фармат мерапрыемства. І гэта быў секс-шоп Амор-бай, я ім напісала, і мне дырэктарка гэтага секс-шопа сказала: «Окей, я вам правяду нават гэты лікбез нейкі». Яна ж ведала пра што там, да, кожная гэта свой нейкі пункт гледжання ў яе быў, таму што я не было адукацыі сексолага на той момант, там, ведаеш, ну, але яна з практычнай пункту гледжання могла расказаць, чым карыстацца. Ну, што за тавар, кудаю, да? Так. І ведаеш, калі я зрабіла групу, можа, тады нават у Вайберы, то не ўсе нават зразумелі, што гэта типа не фейк, нейкі там, што мы будзем святкаваць у секс-шопе. І прыйшла палова людзей, але яны былі пад такім уражаннем, і ўсё гэта было так весела і задорна, я б так сказала. Ведаеш, што яны шмат фатаграфавалі, здымалі, чагосьці выставілі там у соцмережах, у гэтых сетках, і выставілі Вайберы, і другая палова сказала: «Мы таксама хацім, давайте яшчэ раз». І мы яшчэ раз адсвяткавалі мой дзень народзіны. Ну, гэта ўжо ты. І потым у нас завязалася такая размова з дырэктаркай. Я кажу: «А чаму вы наогул не водзіце людзей да сябе і не расказваеце вось пра гэта ўсё?» Яна такая: як іх сабіраць, там, ну, такое. Я говорю: «Ну, окей, вот я блогер які-некі, ну, тады мне было менш які фаловераў там, да?» Я кажу: «Ну, я ж магу рабіць нейкія там аб'явы, людзі будуць прыходзіць, гэта цікава». Ведаеш, у нас так спантанічна з'явілася такая вот ідэя, і мы пачалі зазываць туды людзей. Гэта быў такі фармат, калі прыходзіла шмат людзей, донат нейкі там невялікі, штосьці там было. І, ведаеш, Наталя, она такая спецыфічная вельмі жанчына, крышачку такая эзотэрычная, і яна штосьці там дабаўляла такога заўжды, нейкіх такіх ведаў цікавых, я б так сказала. Вось, і што далей было? Так людзі пахадзілі з паўгады, і гэта тэма неяк сашла на нет. І калі вось у мяне з'явіўся мой год, да, для таго, каб я магла пазаймацца сваёй адукацыяй, мне гэта Наталя прапанавала прапрацаваць з гэтым магазинам контент-мейкерам. Я такая: «Вау, а для чаго? Ну, як так апынулася, што я тут апынулася?» Она кажа такая: «Слухай, ну, я пачала чытаць твой Інстаграм, мне вельмі падабаецца, як ты расказваеш штосьці, як ты расказваеш пра сябе, пра сваё жыццё, якія ты пытанні ўздымаеш, і мне падаецца, што ты б магла таксама даць нейкі развой нашай гэтай старонцы». І ў яе было такая прапанова. Она казала, што: «Слухай, я тебе папрашу 2-3 месяцы пасядзець в офлайн прасторы гэтай і паглядзець, якія людзі прыходзяць, з якімі запытамі в секс-шоп». І ведаеш, ну, мне спачатку падалося: ну, там час свой траціць, да, ну, што ты такое? Вось, я такая села без асобага там азарту, скажем так, такая думаю: ладно, хаця бы сабе запишу нейкія тэмы, на якія можна там рабіць штосьці. Ну і слухаем, я сутыкнулася з тым, што пачало прыходзіць вельмі шмат людзей, і прыходзілі, попыт на секс-тавары, там, так, секс-шопа ён быў вялікі. Типа секс у Беларусі быў, ёсць і будзе, да? Просто... Безумоўна. Але просто пытанні, якія яны задавалі, былі вельмі дзіўныя для мяне, тому што мне казалася, што там тыя гады, там 8 год, там 7, там, да, што мы жывём там в час інтэрнэту, ёсць шмат кніжак, якія можна пачытаць, столькі інфармацыі, там секс-адукацыя нейка в інтэрнэце, там ўсё такое. Як людзі могуць задаваць такія пытанні? У меня просто быў шок контент. А, напрыклад, што там... Слухай, ну смешнае про то, што як спыніць, напрыклад, перыяд на 1 дзень, там, месячны, так, і зрабіць так, каб на наступны пашлі по типу. Ведаеш, секс-шоп, да, там... это пытанне? Так.
да. Ці там, типа, што падсыпаць сваёй там якой-нибудь жанчыне, каб яна там меня полюбила и хотела, и могла, и все такое. Ну, это такие самые, ну, простые, потому что... I see. Я разумею теперь, как это але, ну, як бы спектр вялікі быў, тому что ў секс-шоп таксама направлялі людзей урачы, дактары. Я могу уже зараз з пункту гледжання, чаму так адбывалася. Справа ў тым, што по протоколам дактары як бы не маюць права пытаць пра сексуальнае жыццё у людзей, якія да іх прыходзяць. Так? Але калі чалавек спытае, што са мной штосьці не так, яны могуць там штосьці прапанаваць, што можна з гэтым зрабіць. Але часта фармат прыёму пацыент-врач, ён не прадпалагае нейкіх доўгіх размоў, практычных нейкіх там ведаў, так? Напрыклад, як там займацца мышцамі тазавага дна, там, да, медніца. Ці як там, напрыклад, спраўляцца, калі у мужчыны вельмі хутка эякуляцыя наступае. Ну, і яны кажуць, ідзіце в секс-шоп, вам там все раскажут. Потому что там ёсць, гэта все продаецца, по типу прыйдзіце, кансультанты вам скажут, что там взять, як гэтым карыстацца, ну и поправляйте свое здоровье. Вот. А теперь направлять вот это вот до этих специалистов, да, вот это. Так. И я такая подумала, окей, то бо прикинь, ну гэта быў, я памятаю, что гэта быў некі, там, напрыклад, жнівень, то вот жнівень, там верасень, я там сижу такая, офигеваю, и тады пачынаю задаваць себе пытанне, а як вообще так апынулася, что такие дарослыя людзі не ведаюць нейкага элементарнага, ну, як працуе іх арганізм, як яны там анатамічна выглядаюць, як это все устроена. І я такая задала себе пытанне, а дзе ім наогул з гэтым пазнаёміцца? Якія крыніцы ведаў, акрам таго, што я там штось там ведала, так і сказала пра кніжкі. Я падумалася, такая сітуацыя, што я калі начала сёрфіць і шукаць інфармацыю, такая, окей, Беларусі няма секс-адукацыі, няма комплекснага сексуальнага абразавання. Это так по-русски, да, комплексная сексуальная адукацыя. Праграмы ёсць, яны існуюць, яны былі створаны ЮНІСЕФ, это фонд народонаселення. Вот. Але свой час, калі гэта праграма была прапанаваная для рэалізацыю Беларусі, Міністэрства здраваахранення і Міністэрства абразавання, яны паміж сабой не змаглі дамовіцца. И апынулася так, як апынул. То есть яны не могли в юрисдикцию чью направить там и разделить. Кто будет сексом заниматься, да? Вот yes. Вот. Так. И там же пытанне ў тым, что там программа-то была, але яе трэба было пераасмысліць, перапрацаваць, зрабіць як бы трэнінгі, як бы методические рекомендации, як з гэтым працаваць. Так? И была одна инициатива, матка боская, я уже зараз не вспомню, хто тым займаўся. Таксама ад ООН неформальная такая адукацыя, калі прыпахивали там учителей, ну, хто хацеў так, да, распрацаваць такія праграмы, метадичкі, але справа ў тым, што яны не маглі далей ісці там у школы, там, ці нават там якісь учэльні. Вось, я такая, окей, то бок няма таго, хто вучыў бы там з маленства, а што з дарослымі людзьмі, куды ім ісці з дапамогай. Я такая пачала гугліць, а колькі ў нас сексолагаў в Беларусі. И на той час сексологами называли врачей, докторов. Я смеюсь, их было по пальцам рук. Ну, то бок, колькі у нас областей, плюс, может, там, 1 ці 2. Офіцыйна их было не шмат, мало, так? Чаму? Таму што, аказваецца, апынулася, што трэба скончыць універсітэт медычны, атрымаць псіхіятрычны гэта вось кірунак, так? А тады яшчэ скончыць спецыяльныя курсы пра сексалогію. І проста многа каму не хацелася гэта рабіць і вообще. Вось, і у нас былі там Дамарацкі, Капусцін, такія мэтры савецкай яшчэ сексалогіі, якія на тэрыторыі Беларусі там дзейнасцю сваёй займаліся, так? Ну, то бок, врачей было не шмат, дактароў, да іх попасть просто, як бы цяжка нават фізічна было. Я такая, хорошо, ідём далей. А ці можна быць, напрыклад, псіхолагам, сексолага, там, ці секс-адукатарам? Ну, как без універсітэта медычнага, непасрэдна без доктара, так. Я пачала вось тут капаць, я такая, можна стаць, там, например, секс-кансультантам, секс-тэрапеўтам. Але тады на тэрыторыі Беларусі наогул не было ніякой там інстанцыі, акрамя Гродненскага медуніверсітэта, які даваў гэту вот спецыялізацыю. Ну, і яшчэ пры БГУ вот это
Республиканскі інстытут вышэйшай школы. Так. У них там было, вот я заканчивала гэта психология семейных стасунков, семейных отношений, и там сексология, там был курс внутри. Все. И я такая, так, штосьці мне гэта не падабаецца. І на той момант была такая школа Анастасии Михеевой, я не ведаю зараз, як Московский институт социологии, она, напэўна, называется. Там были такие курсы на 8 месяцаў различные, что можно было быть после гэтага секс-консультантом. Ну, и там штосьці там было про то, як мы працуем, устроены, так да. Ну, і нейкія праблемы сексуальныя, як іх можна вырашыць. Ну, дастаткова добрая, дарэчы, адукацыя на той момант, так аж вообще. Гэта раз. І я такая, окей, буду працаваць в секс-шопе, а паралельна пайду вучыцца, таму што мне хочацца неяк больш людзям данасіць нейкай ценнай інфармацыі. Паралельна я яшчэ пайшла на 2 курсы по маркетингу, таму што я ведала сваю памылку з прошлага раза, калі мы займаліся пернікамі і вязаннем. Маркетинг быў у мяне такі, знаешь, ад душы душэўна ў душу, ну вообще просто без плана. А там мяне навучылі, ну як бы паспрабавалі навучыць, як можна больш прафесійна працаваць, там типа цылёвка, чым зараз там, не ведаю, в інтэрнетах, можа, в інстаграме там займаецца, но насамрэч, мне было самой гэта дастаткова карысна, таму што я сабе план нейкі там напісала, і такая, окей, а што там мне зрабіць, каб, ну, людзям расказаць, распавесці, што я магу займацца зараз і гэтым, чаму я так вырашыла рабіць, і все, у нас был план, і мы его придерживаем. Блин, мне падаецца, ты такую зараз важную штуку кажаш, ну вот, акрамя ўсяго іншага, таму што я шмат, ну, заўважаю вот этой гісторыі, што чалавек там хоча змяніць прафесію, ідзе вучыцца, а потым вот это вот, а як сябе прадаваць? Ну, вот эта частка нібыта, і потым з'яўляецца такое когнітыўнае скажэнне, што, трэба, значыць, яшчэ вучыцца, у меня кліентаў няма, таму што трэба яшчэ вучыцца. Вот Не, і насамрэч у меня зусім іншы падыход быў. І ён заўжды ў мяне так працуе, і я якраз такі з іншым падыходам чалавек. У меня была такая інтэнцыя заўжды, што калі я іду чамусьці вучыцца, мне трэба адбіць гэтыя все грошы, усілля, намаганні, якія я прыклала. І тут бок я адразу пачынала гэта практыкаваць. І я лічу, што в гэтым супер класныя, как бы, ты адразу видишь, где твои памылкі, ты ведаеш, як можна іх тут по гарачым следам поправіць, куды ісці, што рабіць. І з маркетингам таксама я зразумела, што калі я не прастрою сабе нейкі план, ну, то бок я не змагу просто за год змяніць прафесію. Таму што быў такі год, дзе я атрымоўвала адукацыю секс-кансультанта, потым там секс-тэрапеўта, это ўжо была з Тацьянай Славінай в Украіне, і потым тым жа годам я пашла вучыцца на медычную сексалогію вот з Дамарацкім Владимиром Антоновичем, і я такая, ну, як бы працавала на пернікі для таго, каб аплаціць сабе все гэта. Я разумею, я зараз на сваю вучобу ўжо 5 год. Так. І ў нейкі час я сабе сама паставіла вось гэту мэту, што калі я буду зарабляць толькі сколькі на перніках, ну, нафиг мне как бы этим пернікамі займацца. Причём я была уже по пернікам в абсолютной стадии выгорання. То есть все, я такая, нет. Вот это вот фізічная праца, помноженная на часы, як бы не спання вот этого подорванного фізічнага здароўя, она поставила просто крыш. Плюс еще у нас там была такая же ситуация, калі мы вельмі хотели выкупить дом, где літоўская гаспадыня, і в один момант за 2 гады там езжання яго падпаліў хтосьці, і на нас хотели завесці справу, что типа это мы, знаешь, не можем добиться этой хаты, да. І все, я расчаравалась, я просто вот эта ідэя, ведаеш, вельмі прыгожая была ідэя, мы правда яе вельмі верылі, нам падабалась эта ідэя беларускасці, что людзей можна пазнаёміць з чым іншым, з чымсь, так, за сваім, зразумелым, што гэта ёсць. Саша кнігу напісаў про хлеб, і на будзьме ляжала, ляжыць, што там зараз адбываецца. То бок, разумееш, і я такая, не, все, ну, как бы, трэба по-іншаму неяк. Я реально была человек, я помню, я за год за один прочитала 200 книг. Я просто вот садилась такая, нет. Ну, как бы, я правда задрот, ну, я вельмі контрфрык по ведзы, ну, то есть мне гэта трэба, каб у галаве было, і, ну, і правда я разумела, что у меня будзе мінус, у меня не будзе 20 гадоў стажу, ну, как бы, у меня Сталин доносить информацию, ее там анализовать,
працаваць і нешта новае ствараць, так? Але, конечно, это было такое цікавае, таму што, разумееш, у меня быў блог. Все люди ведали, что тут я у меня прям занимаюсь пытанне, так, як? Да, перниками. И я такая, все, я пишу пост по типу: дорогие люди, з гэтага часу я буду займацца секс-консультациями, буду секс-лекторкой, там, ля-ля, тополя, и потому что вот я так захотела, и вот я там в процессе атрымання адукацыі, ведаеш, хтосьці прям там вообще сышоў адразу, там я такая, окей, у когосьці появились пытанні, там я такая, хорошо, хтось пачаў жартаваць, типа, знаешь, пончики-страпончики, кнуты пряник, ну вот это все там. Вось, але ведаеш, ну, неяк это было так арганічна для мяне, зразумела, что одна гісторыя завершается, другая развивается, але я тебе хочу сказать, что нават спустя 5 гадоў мне еще написывали про перники. Это вообще просто, я иногда такая, вот это, да, моц асабістага бренду, а? Да, я думаю, якія пердзеі, дзе я, дзе перники уже, разумеешь? Так я ж тебе кажу, что у меня муж, коли я сказала, с кем заменить, говорит, так это ж Зоя, которая соленую карамель робила. Я говорю, Зоя уже не робит. Что у меня было? У меня был вельмі моцны сацыяльны капітал. То бок былі людзі, якія менавіта на мяне зрэагавалі. Як бы, якая розніца, я там чым займаюся, ну, как бы цікава, так, разумееш? Яны засталіся, прыйшлі новыя людзі. І я рабіла намаганні. То есть я была тым чалавекам, які такі, говорит, форсіў. Я ходила на гэтыя лекции, была там, ну, як бы за бесплатно, конечно, безумно, мне ж трэба было себе продвинуть. Я на все там пагаджалася, там развивала. И слухай, что апынулася праз некаторы час, я такая разумела, что я могу и консультаваць людей. То бок не тэрапіяй займацца, не быць психолагам. Мне не было тады такога там унутранага нікага імпульсу. Але з імі паразмаўляць пра нейкія пытанні там звязаныя з сексуальнасцю, як гэта можна вырашаць. Ну так, разовая консультация менавіта. Это прошел где-то уже 1,5 гады консультаций, навучання, і толькі тады я такая, окей, пачынаем штосьці рабіць. І там быў нейкі мінімальны, типа, не знаю, 20 рублёў беларускіх, типа, кава. Вось, я такая, так, будем рабіць так, першыя 10 чалавек 20 рублёў, потом там, ведаеш, ну, у меня там свои были приколы. Вось, але я не боялася наогул, ну, як бы, і я так адказнасць разделяла. То есть люди таксама разумелі, што, ну, як бы, а што ты возьмеш за 20 беларускіх рублёў? Ну, ну і ты казала, што ты ў працэсе навучання. Это ж, ну, все па-чеснаму. Конечно, вот. Заўжды, так. Але я не боялася, бачыш, і пачынала гэта рабіць, як бы, і все. І людзі пашлі. Як бы, я такая, вау. А сама сабе думаю, што, ладно, все гэта хорошо, але я зразумела, што каб нагул займацца і там быць секс-консультантам в Беларусі быў, я не помню, то ли закон, то ли что. Трэба было атрымаць перападготовку психалагічную. Я выбрала вот РИВШ. Мне не падабаўся педуніверсітэт по нейкім там сваім этим вот. І я пошла в РИВШ, тому что там были настаўнікі, выкладчыкі, які мне вельмі спадабаліся, і на которых я хотела пойти. Вось. І гэта была найлепшая, мне падаецца, в маім жыцці штука, тому что атрымоўваць адукацыю ўжо ў свядомасці хорошай. Для чого ты это робіш? Як бы, як ты это робіш? Не для галочки. Мне было вельмі цікава. Я реально сабе там набрала просто пул пытанняў, якімі можна займацца ў межах там сексології і психології стасункаў там зносін чалавечых, так? І я могу сказаць, што я была адной, напэўна, з найлепшых там, можа, нават ученіц. І мне вельмі гэта ўсё там падабалася. Они еще жалі з меня, што я блогер, там, думаю, боже, які вы дурныя, типа, нічого не понимаете. Наогул з мяне шмат смеялись. По першаму часу з мяне шмат смеялись. Ну, потому что, ведаешь, вот это вот, калі я пачала говорить, что я Зоя, я сексолог, там, я памятаю, там, не знаю, специалист по сексуальному интеллекту, секс-консультант, у всіх, знаешь, начинаць гэта вот сарамлівая, дзіцячая некая... Ну, вот в этой теме шмат сораму, это сапраўды. Конечно, конечно. Вот это ха-ха-ха-ха, там, ну, и давай там, типа, консультируй сразу, да? Але, ведаешь, я думаю, что мне так само не было гэтай упэўненасці, што гэта, типа, норм праца. Але ж самае цікавае, мои бацькі, напрыклад, і бацькі майго мужа, яны вельмі добра ўспрынялі гэту навіну. Ведаеш, калі мы займаемся пернікамі, это было так, ой, блин, вышэйшую адукацыю маеце, а самі тут нейкія пернікі печыце, вы што, здурнелі, там, вот это ўсё. Калі я пайшла займацца сексалогіяй, яны такія, нормальная праца, вот, ну, нічого, слухай. Людям помагаць, там, ведаеш, я такая... Я помню, у меня челюсть просто вот так вот тыц упала, калі яны начали со мной там размаўляць, но это было вельмі цікава. І калі я ще не пайшла консультаваць, я, конечно, працавала в секс
секс-шопе, контент стварала, і я стварыла вось гэту новую форму секс-адукацыі, лекцыі в секс-шопе, так, секс-экскурсій. Я помню, так. Секс-шопе, так. І гэта было таксама вельмі цікава, тому што заканадаўства не дазваляла расказваць нейкую секс-адукацыю за межамі месцаў, дзе не можна было гэта рабіць. Сур'ёзна? Прыкінь, я калі шла вообще ў гэтую всю сферу, там же все так запутано было ў Беларусі заканадаўства, а зараз яшчэ хуже стало, як бы. Ну так там, да, по-моему, там же прям забаранілі кніжкі по... Зайду вперед. Ну тады таксама было цікава, тому што як бы не было раздзялення паміж, ведаеш, працаўніцамі секс-працы і працаўнікамі, паміж эротыкай, парнаграфіяй і агулам. Гэта было такое, я кажу, блин, Саша, ну меня как бы присадить могут на 6 год, я говорю. Калі, напрыклад, ты такая сказала, я хочу там лекцию, не ведаю, у Спейсе, там было такое в Беларусі, и пойти читать про секс, это незаконно? Я бы могла пойти, але мне не можно было бы не показать ни одной картинки и вообще презентации там нічога. Так, і можна было там, напрыклад, в медуніверситет, калі ласка, там. Ничего себе. И типа в секс-шопе можно. Так, тому што гэта месца для гэтага предназначено. І я придумала формат таких экскурсій, дзе цягам там 2-3 гадзін я рассказывала про тое, про нейкую там базовую секс-адукацыю, про анатомію, фізіялогію і якія катэгорыі секс-цацак для здароўя, для задавальнення існуе, як іх з імі можна там што рабіць. Это ж цікава, ўсё ж можна было патрогаць, глядзець, як это працуе, там ведаеш механіка, тэхніка, ну разна. Но у меня просто вообще, у нас там один час там нават было так, што яны дзень нарадждзення правадзілі, нейкія там гэтыя як мальчышнікі. Ну мне падаецца, вы прям нішу ну типа ты зрабіла там такую нішу. Там я дарэчы, лічу, што да, я была просто, ведаеш, перва адкрываць. У меня был 1 месяц, я не памятаю, некі там снежань, калі я просто, у меня было за месяц больш чым 30 лекцый, то больш чым дней у гэтым месяце, 2 в дзень. Так, вельмі гэты фармат усім людзям падабаўся. Вось, і потым так, ну, я уже пачала кансультаваць, і я пашла вучыцца, 2 гады навучання было ў Рывша. Вось, ну, там сесіённае оно было, конечно, быў ковід якраз, все там сложилось. Ковід яшчэ быў уже незабываемы, это было таксама такі удар, тому што незразумела было, што куды і як. І 20-й год, ён пра што? Ён так цікава, тому што у мяне пачалась прям хорошая кансультацыйная моя ўжо дзейнасць. І тут случыўся гэты 20-й, а паралельна гэты секс-шоп, з якім таксама надо было выстраіць нейкую стратэгію, што вообще рабіць. І нешта ўсё разам і адразу. І мяне яшчэ пазвалі працаваць у Белаю, Беларуская асацыяцыя клубаў ЮНЕСКО. Я не ведаю, дарэчы, дзе яны, што яны зараз. Вось, але яны таксама займаліся адукацыяй, таму што ў них была вот ЮС, peer-to-peer арганізацыя, якая займалася адукацыяй якраз такі падлеткаў. Да? Вось, але я працавала ў кабінеце прафілактыкі ВІЧ, СПІД. Так, і я працавала з групамі насельніцтва, якія гэта была праграма ООН. То бок яны прыходзілі, яны маглі там нейкія браць прэзерватывы, шпрыцы, штосьці для сябе. Ну і са мной кансультавацца як са спецыялістам, калісь у іх былі якія там пытанні, разумееш. Ну гэта, ну, для мяне быў хорошы досвед, амаль год я прапрацавала з імі. І паралельна я ўжо пачала офлайн-кансультацыямі займацца. І праз год у меня ўжо быў свой кабінет, я сышла з гэтай працы і я пачала ўжо прынимаць. Вось. Ну і паралельна як бы пашоў уже 21 год. Там свая яшчэ была тэндэнцыя. Да гэтага яшчэ у 20-м годзе я апынулася вот у траўматэрапіі, як у тэму зайшла. То есть я шукала кагосьці, у каго б я могла павучыцца, як з траўмамі працаваць у сферы сексалогіі. Ну так, там же там ўсё па сутнасці, ну, перамяжоўваецца. Так, там шмат гэтай тэмы. Вось, але тут пачаўся гэты 20-й год, і траўма стала актуальна не просто там про сексалогію, там было просто так намешана ўсяго, ну, дарэчы, і зараз намешана. Я пайшла на курс па шоковай траўме развіцця, і он опять амаль на год быў, бо дынамічны падыход ёсць такі у тым, як працаваць з траўмай. А паралельна яшчэ, як бы ведаеш, там же все гэты навучанні паралельна. Так. Гештальт, падход у сексалогіі таксама. Я вучылася у Якубоўскай, вельмі класная настаўніца. Я, дарэчы, была адзінай не гештальцісткай у групе на 30 чалавек гештальцістаў. Гэта быў таксама цікавы досвед. Вось, вельмі цікавы. Ну і все, я вот прымала ў гэтым сваім кабінеце, все, і в 21 годзе было зразумела, што як бы
нам трэба збірацца. Потому что я была вельмі актыўнай у 20-м, і муж мне такой говорил: нам трэба з'язджаць, Зоя, ты как бы не врубаешься. Я говорю: нет, я ж тут выучилась, я буду помогать с этой травмой совсем там, ну, и, как бы, да, и были уже и такие люди, приходили, и все. Але у нас там пачаўся булінг на дзяцей в школе, мы зразумелі, што гэта праз нас ўсё, і все, мы пачалі збіраць документы, мы ведалі, што здесь за паўгады мы з'едзем. Пачалася вайна, а мы уже были почти собранные, и мы просто праз месяц, у нас была виза уже открытая, и мы з'ехалі. Ну, як бы моя адукацыя засталася са мной і надалей, яна онлайн, як бы. За 3 гады в эміграцыі я атрымала сертыфікацыю на SE-тэрапеўта, Somatic Experience падход в травматерапіі Пітера Левіна, і я актыўна стала валанцёрыць, працаваць з дапамагаючымі арганізацыямі в сферы траўматэрапіі, але тут тэма такая, як бы мне б хацелася пра гэта ўсё расказваць там, так, і як з сексам, і як з траўмай, і як са всем, але гадская соцсети, я думаю, что у них есть некий тайный заговор, ведаеш, як людзей падалей увясці ад тэм, якія насамрэч вельмі каштоўныя і важныя для людзей. Я заўважыла, што яны просто вводят постоянно в теневой банк. Серьезно? Да. Я уже со всеми коллегами, там, где есть слово травма, там, где есть слово кризис, где есть слово депрессия, стресс, секс, это все просто уводится все время вообще. Ни хрена себе, я как-то прям так это зараз тут таким поздивлением, я думаю, дива, что так охваты у меня падают. Ага, так я больше скажу. Мы там апошнія паўгады, у нас такі, чаму говорю мы, да, чым мужа подключила просто в свой блог. Я говорю, давай хохотать, типа, ну, я уже просто не вижу вариантов. Мне так подобаецца ваша рубрика, калі честно. Ну, разумееш, і ведаеш што, як атрымоўваецца, то бок мне набралася гэтых людзей нейкіх там новых і ахватаў за конт вот гэтых всякіх жартикаў наших, так, але я, ну, зараз трохі адышла ад гэтага, але я так пастаянна пошчу таксама штосьці па тэме там сваёй, і я просто карыстаюся тым, што гэтыя ахваты застаюцца, і калі я раблю нейкія рэпосты, я там раблю адказы на пытанне, там есть рубрика, так? То люди бачаць, дзе і што можна паслухаць, пачытаць нейкім неверагодным спосабам. Яны заходзяць вот такой вот крывой козой на гэтыя пасты, но для мяне гэта такі спосаб працягваць вот эту маркетингу нейкую палітыку, тому што, ну, як бы... Слухай, мне падаецца, ты зараз дала параду на 100 мільёнаў. Это как это? Не, правда. Ну, слухай, я зразумела, што для мяне, напрыклад, не працуе наогул вся гэта маркетингавая стратэгія, якую прапануюць в асноўным людзі зараз там в інтэрнетах, это іншая крышачку, так, бо мне она неорганічна кладецца вообще в мои там это. Я зразумела, что я никакой там не зарабляцей грошай, там великих там мільёнаў, мільярдаў, да. Мне просто падабаецца, типа, быць карыснай для людей. А я вообще, и наогул я такая, ведаеш, про, не знаю, про некие радости такие простые, про гедонизм, про этот смех, про вот, про жыццё, про то, что мы разом там с мужем, про что-то такое, видишь, жартики наши все это дома. Я зразумела, блин, ну это вот органика для меня 100%, потому что я ничего не придумляю просто. Я так живу. Понимаешь, мне это для меня не какая-то там типа праца для блога. Слухай, ну ж бачна, ну я тебе з пункту гледжання гледача. Я такая, господи, о чём вы вообще говорите? Ну, то есть, типа, не, я разумею, что треба постить, да, але для меня просто вот, ну, органичная ситуация. Типа, я бачна, что это с задовольнением. Ну, типа, это бачна, что там есть задовольнение просто. І я такая, окей, ну, зойдем з гэтага боку, разумеешь? А я еще и такая, типа, нет, я хочу монетизацию в ТикТоке, я там нейкая там нашла себе этот аккаунт, подключила, я не дожила до 10 тысяч, але гэта вельмі цікава, все можно развить, все. То есть вот я новый аккаунт, я почала в нем постить, у меня там набралось 3000 человек. Я такая, отлично. Ну, то есть они просто некие с нуля люди на новый контент, на новый все пришли и такие, опять так выросла. Я такая думаю, так, ну, працую все, разумеешь? Для меня только одна формула працуе, что треба штосьці выставлять, и каб яно было, ну, нейкім чынам звязанае там з моей этой сферой, так? Потому что у меня другого зараз ніякага нема, як бы, продвижения, да? Так, вось интервью некие, да, меня там могут пригласить некий экспертный контент, ну, что-то там покомментовать, так, ведаешь. Але
іншых ніякіх я не готова платіць грошы за рекламу, там, там разумееш, і наогул мне гэта все непонятно. І вообще к рэкламе вельмі дрэнна стаўлюся, тому што яна мяне я калі рэкламу даю, тому што яна мяне лішае свайго пункту гледжання. Я не хочу быць залежнай от того, что хтосьці приходит мне и кажет, порекламуй, это типа хорошо. Я хочу сказать, это может быть по-разному, как бы. Я хочу дать отгук, а не давайте, рекламу. Пожалуйста, без грошей, я сама куплю. Я просто себе заставляю. Я кажу, что я рекламы не даю, я просто пощу про то, что мне подобается. Все, капец, я плачу гроши, я говорю, нате вам мои деньги, какой хороший сарафан, давайте я расскажу, какой он классный. Разумеешь, вот так вот я. И для меня это, про мою такую вот повагу до себе, повагу до людей. Свет клином не сошелся на этих там грошах, потому что в основном-то, конечно, в сети идут люди за гэтым так само, так? Так. Вось. Будем так потихоньку закругляць. І якія планы, калі ты любіш гэтым дзеліцца і калі ты хочаш гэтым падзяліцца? Слухай, я спокойно делюсь своими планами, мне падабаецца. У меня быў один план, які я скасавала, дарэчы. Я хотела написать книгу на беларускай мове про секс, але я поняла и зразумела, что мне не хочется просто по-беларуску пераказваць тое, что уже и так усе ведаюць. И мне б хацелася б написать некую книгу на даследаваннях. Просто у нас наогул ніхто зараз не займаецца сексуальнасцю беларусаў. Ніхто. Нікому гэта не цікава. Ты маеш на ўвазе менавіта акадэміцкая, школа? Не займаецца ніхто гэтай павесткай, не будуць выдзяляцца гэтыя грошы на даследаванні, таму што, не да таго. Слухай, можа, апошняе это сліш, Наталья, я читала туда секс шляхты, как это там, что такое уже прекраснейшее даследаванне. Слухай, гэта ж такое, разумееш, про тады. Не зараз. Разумееш, а я кажу про цяпер, тому што зараз адбываецца просто фантастычная дзея, якую можна было даследаваць, і я просто краем глаза назіраю, што адбываецца праз тых кліентаў, якія да мяне прыходзяць, праз тую валанцёрскую работу, якой я займаюся. Разумееш, але цалкам всё вось гэта, я гэта гляжу і такая типа вообще мне баліць. Если бы не трэба было зарабляць грошы сваёй працай, можна было бы, ведаеш, окунуться, я бы окунулась, Я б хотела, конечно, адукацыю атрымаць в Европе, але тут зараз буквально, литерально за апошні месяц развернулось великолепие в Польше, якое мне просто... планы были такие, пойти в магістратуру. Были розныя шляхі да магістратуры, і да нядаўняга часу гэта быў B1, у некаторых я здала экзамен B1, я такая уже, знаешь, начапурилась все там это, отдавать документацию, и они мне говорят, да город Ленинград, 12 мая закон новый вышел по магистратуре B2. Я такая, добрый день. Не то, чтобы я не хочу ты язык там вучить. Я вельми зараз в курсе этого всего. Да, меня просто сама ситуация, я думаю, такая, боже мой, кольки мне еще доказывают, что я не верблюд, разумеешь? Просто уже достала, але окей. Я думаю, что в гэтым годзе я, вырашу гэта пытанне, поступлю, или там магистратура 3,5 гады. Потому что она заочная, там свои обстоятельства, она платная. Это раз. Другое, что я б вельмі хотела пайсці да палякаў працаваць. Что это цікава. И вообще офлайн я уже вельмі так соскучилась. Мне вельмі хочется з людьми, мне хочется некие даследаванні, хочется поглядзець, як это ўсё працуе, як міжкультурна гэта працуе. Зараз шмат такога міжкультурнага, разумееш? Вось, і мне падабаецца гэта наогул тэма беларускай сексуальнасці, я б ёй займалася. І мне падаецца, што, конечно, трэба паглядзець у тую страну, як мы будзем займацца сексуальнасцю и сексуальным здароўем людзей, стасункамі, якія попали ў сітуацыю траўмы, посттраўмы. Таму, это звязаная вельмі тэма. Чаму я імі, разумееш, і балею, і ўсім. Вось, але і так я думаю, што я там за 3 гады, якія тут знаходжусь, я і так уже просто агорала. Вось. Мой муж кажа, калі мы просто пожывём. Я думаю, я ніколі, разумееш, таму што я думаю, што далей гэта будзе нейкая такая міжкультурная камунікацыя. Мне вельмі падабаецца прыклад Эстер Перель, якая там размаўляе на 7 мовах, і яна кансультуе на розных языках людзей з розных культур, і наогул мне падабаецца вывучаць, як гэта па-рознаму можа быць.
І я б так падсумавала, доўгі час мне падавалася, што мы папалі ў такую сітуацыю як мігранты, што і я нават сябе так адчувала, што ведаеш, мне трэба тут даказаць, што я не гаўно, прабачце там, да? Што я магу, што я магу па-польскі, што я магу то, што я магу ўсё. І за гэтым всім я забылася наогул, а колькі я ўжо умею. І наогул, якія насамрэч, кроме мяне, абсалютна класныя спецыялісты прыехалі сюды, і колькі яны наогул могуць даць, і колькі яны ведаюць в разы, нават больш адукаваныя, больш шырокія, таму што мы жадныя да гэтай навукі, і мы можам это практычна прымяняць і даваць людзям. І я зразумела, што не, зараз мы будзем неяк пытацца размаўляць з роўных бакоў. Мне б хацелася так наладзіць гэта ўсё, таму што мне падаецца, это вельмі цікава взять досвед адзін з яго штосьці, взять досвед другі з яго штосьці і паміж сабой гэта як-то там сачленіць. Так, і для гэтага трэба быць на роўных, я тут абсалютна згодна. І адчуваць, што ты роўная, што у цябе ёсць усе для гэтага падставы, разумееш, што табе не трэба тут даказваць или якую-то там пазіцыю жертвы. І са смешных планаў скажу, 27-28 чэрвеня в Варшаве будзе выстаўка типа Эра-Экспа, я не ведаю, як яна там называецца. Okay. Я такая, все, я туда еду, разумееш? Бо гэта, я в свой час не попала в России нигде на такие выставы, ну там в этом, и в Европе. Але в Варшаве яны вырашылі правесці такі злёт, і там будуць прадстаўнікі, якія будуць там сексацкамі, ведаеш, са всім з гэтым. Я подала зараз заявку, каб пабыць там як просто які амбасадар, яны не адказваюць. Я думаю, ладно, чувакі, мне не шкада заплаціць там грошы за ўдзел, але я падрыхтую медыякіт на польскім, на ангельскім языке, і я пайду да вас. І буду з вами размаўляць, таму што гэта было бы дурасць упускаць чалавека з аўдыторыі, са сваёй мове, які можа ўсё патлумачыць. Я такая, окей, паразмаўляю. Паводзэнне. Дзякуе вам. Дзякуй вялікі, Зоя. Ці ёсць штосьці, ты так, знаеш, так вельмі аб'ёмна, распавяла пра свой этот шлях, штосьці, што, можа быць, хацелася пра яго сказаць, калі на яго так, ведаеш, з метапазіцыі паглядзець. Першае, што я б сказала, што лепш штосьці рабіць, чым нічого не рабіць. Гэта пра тое, што не трэба баяцца, трэба шукаць нейкія свае цікавосткі, нейкі свой там інтарэс тым, чым вы хочаце паглядзець у нейкі бок, там, ці пайсці ў яго. І гэта заўжды лепш для нервовай сістэмы, для нашай, так? Чым стрымліваць. Так, імпульс неяк не рэалізоўваць, чым стрымліваць, так? Это першае. Другое, гэта тое, што змяніць прафесію, так? Атрымаць прафесію, гэта заўжды цяжка. Не думайце, што гэта лёгка. Гэта я чалавек з такім лёгкім стаўленнем да ўсяго. Стаўленнем, але палічы твае гады вучобы. Так. Іх шмат. Яны паралельна з проста жыццём, з гадаваннем у дзяцей, хацела сказаць свіней, да. У мяне 2 дзяцей. З мужам. У нас, дарэчы, 20 год, як мы разам будзем у гэтым летам. Віншую. Да, дзякуй. І гэта заўжды праца. І яна, ведаеш, такая, ты не ведаеш, чым яна скончыцца. Табе б хацелася верыць, да? Але што будзе? Не. Але не трэба абесцэньваць. І калі вы во штосьці вкладываецесь, гэта становіцца вашымі каштоўнасцямі. Это хороший вклад, насамрэч, в свой нейкі развой і в то, што я спадзяюся, у мяне не будзе деменцыі, таму што столькі ведаў асэнсоўваць і рабіць. Я перыядычна сябе супакойваю гэтым. Ты ведаеш, прынамсі. Да. Яшчэ што трэба зразумець, што не ўсё будзе гладка. І ведаеце, вось гэту убраць пазіцыю, што если это твоё, оно будет в лёгкасці. Да, конечно. Нет. Даць сабе разуменне, што калі мне штосьці трэба зрабіць па-новаму, мне абавязкова трэба будзе выйсці з этой комфортной зоны, і оно будзе, трэба будзе прыкладывать некие наваганні, да? Это не всегда весело, да? Это иногда очень так будённо, так вот, ведаешь, строго, дисциплиновано, да, дисциплина — это ваш лучший, так сказать, помощник в ваших неких начинаниях. И мне вельмі радуе то, что мой досвед бачаць мои дети, потому что яны бачылі
уже 2 разы, ну, яны былі ў такім стане уже нармальным да разумення, 2 разы, як я мяняла там сваю прафесію. І гэта ў іх уже вельмі зняло вялікія вот гэтыя вот ім уже будзе не страшна. Внутренныя, да, там переживанні, што можа быць па-іншаму. І ведаеце, я хочу сказаць, што для мяне, конечно, вот тое, што я мяняла прафесію, гэта стало таким хорошим спарцем в тым, што вот в этом переезде таксама, так? Таму што новае, конечно, супер страшнае, ну, непрыемна, але яно калісьці перастае быць новым, заканчиваецца і становіцца уже нашим нейкім штодзённым, так? І ну, гэты досвед трэба мець. І зараз такі час, што пастаянна штосьці змяняецца. І калі мы самі навучымся змяняць штосьці, так, рабіць штосьці, то мы сябе прывядзём да гэтага стану рэзільентнасці, то бок устойчывасці, да? Калі мы можам падстроіцца, перамяніцца з меншымі з нейкімі для нас наступствамі, так, і атрымаць асалоду нават ад таго, што адбываецца. Я бы так сказала. Дякую вялікі, Зоя.